Меняются люди, да, меняется грамадская супольнасць, меняется падыход да жыцця. Посмотри, какая у нас большая, мощная, красивая история была. Как много было в ней подвигов. И ты к этому всему имеешь большое отношение. Калі мы хацім з ёй, з гэтай рэальнасцю працаваць, трэба ее трохі перарабліваць пад сабе. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Месца беларусаў у сусвеце. Циником выступаю здесь я. Ідэя X на Еўрарадыё. В эфіры праграма «Ідэя X», у студыі Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, і мы працягваем пошукі беларускай нацыянальнай ідэі. Наш сённяшні госць Аляксандр Васілевіч. Аляксандр мае вельмі шмат розных рэгалій, якія мы маглі б доўга пералічваць, але партнёр вельмі вядомага рэкламнага агенцтва беларускага. Пажадае, сам назаве, што ён больш хоча, каб прагучала в эфіры, але гаворым пра нацыянальную ідэю. Чаму менавіта Аляксандр? Не толькі таму, што чалавек мае дачыненне да рэкламнай дзейнасці, але і таму, што я ведаю, што колькі гадоў таму, ці можа, ўжо колькі дзесяткаў гадоў таму была такая працоўная група, якая спрабавала распрацаваць пэўную нацыянальную ідэю. Атрымалася? Не, таму што гэтай працоўнай групе, на жаль, было зашмат людзей, они все былі розныя, даволі цяжка было іх заставіць працаваць над аднім гэтым праектам. Ну, але тым не менш гэта быў цікавы опыт, чаму не? Ну, а ўвогуле нейкі вынік ёсць вот? Тады выніка не было. Нават не наблізіліся да фармуліроўкі праекта? Нават не наблізіліся, ну. А да разумення таго, што яна патрэбна ўвогуле, нацыянальная ідэя, дайшлі? Слухайте, гэта такое даволі складанае пытанне, да, таму што апошні час, ну, у сучасным свеце, да, ідэі нацыянальных дзяржаў, яны так трансфармуюцца патрохі, да, як вы бачыце, да? Ёсць же такое. І мне падаецца, і гэта гісторыя з нацыянальнымі ідэямі, она павінна трансфармавацца неяк. То есть калі раней гэта ўсё было засунута больш у нейкую мінушчыну, да, у стварэнне нейкіх мітаў, да, якія павінны былі існаваць, альбо на базе гэтых мітаў павінна было нешта адбывацца, то, як мне падаецца, цяпер больш важнае тое, каб гэта ўсё глядзела ў будучыню, увесь сэнс сучаснага жыцця, што мы павінны глядзець на тое, што будзе праз некалькі год альбо дзесяткаў год. Гэта больш цікавае. А раней нацыянальныя ідэі, я так мяркую, вы ведаеце за гэтае больш, чым я, будаваліся ўсё ж такі на такіх нацыянальных мітах, гістарычных перш за ўсё. Зараз нам гэтага не трэба. Беларусі, я маю на увазе, можа, іншым нацыям ужо і не трэба, у якіх і гэтая вот збудаваная на гістарычных мітах нацыянальная ідэя была, а нам? Гэта, магчыма, і трэба, але, на мой погляд, гэта не асноўнае. Будучыня, то, што будзе далей, якую супольнасць альбо краіну ну, мы жадаем пабудаваць, да, якую вось гэтую нацыю мы жадаем бачыць праз 10 альбо 50 год, як яна павінна выглядаць, да, на якіх там агульных каштоўнасцях яна будзе існаваць, да, як яна будзе выглядаць у сучасным свеце, што мы павінны рабіць дзеля таго, каб мы ў гэтым сучасным свеце не зніклі, не размыліся, да, і просто былі неактуальнымі. Разумееце? Ну, то есть таму што, ну, нацыянальнае пытанне, оно, ну, альбо дзяржаўнае пытанне, да, падмуркі іх трохі хістаюцца ў апошні час, да, і трэба глядзець на ту, ну, трэба глядзець на некалькі крокаў наперад, да, тады гэта будзе больш як это сказать, ну, тады гэта будзе больш мець права на жыццё. Я не гавару пра тое, што нам трэба забыць усё, всю гісторыю, там, ВКЛ, там, БНР, всё ішняе. Зразумела, што пра гэта трэба памятаць. Але тым не менш тое, што турбуе большасць сучасных людзей, у тым ліку і ў Беларусі, іх турбуе іх будучыня альбо то, што адбываецца зараз, а не то, што было калісьці раней. Паглядзіце, людзі змяніліся, да, калі раней там можна было даволі лёгка, ну, Як мы ведаем з гісторыі, да, адшукаць там тысячы альбо мільёны людзей, якія гінулі там за кайзера, там, не ведаю, там, цара, там, айчыну, яшчэ что-нибудь, да, за нейкія ідэі, да. Зараз іх усё менш і менш. Зараз мяняюцца людзі, да, мяняецца грамадская супольнасць, мяняецца падыход да жыцця. І трэба адшукваць нейкія такія рэчы, якія адпавядаюць гэтым людзям, якія могуць іх аб'яднаць. Ці вы не згодныя? Я згоден. Вот то, что вы сейчас говорили, это просто вот правильно ли я вас понял? Давайте сейчас уточним. Давайте. Вот, предположим, вам удалось создать вот белорусскую идею, ну, как бы видение этой страны лет через 50. Да, ну, вот так вот, небольшой компендиум, не знаю, какая-то рекламная, яркая, понятная, быстро читаемая книженция. И ее можно раздавать, можно ли ее раздавать вот белорусам, которые собираются отсюда выезжать, ну, на заработки или вообще сменить гражданство, и говорить им: «Посмотри, чего ты теряешь. Понимаешь, у нас будет обалденный проект, да, мы его реализуем, и вот лет через 50 ты там лет через 10, и твои внуки лет через 50 будут жить в очень замечательной стране. Да, и отсюда не нужно уезжать, потому что ты лишаешь себя права на вот замечательное будущее». Я правильно понимаю или нет? То есть, смотрите, если раньше говорили, не нужно менять свое гражданство, менять свою национальную идентичность, потому что люди, которые вот националисты, да, они говорили, что вот не нужно менять свое гражданство, потому что посмотри, какая у нас большая, мощная, красивая история была, как много было в ней подвигов, и ты к этому всему имеешь большое отношение, да, то есть они оборачивались назад. Вы же говорите, что не нужно смотреть назад, нужно говорить по-другому, нужно говорить о том, что если ты уехал из Беларуси, ты лишил себя права на участие в большом классном проекте, который вот взлетит. Ну, грубо говоря, здесь будет какой-то вот такой Беларусь, как там продукция Илона Маска. Мы найдем какого-нибудь там, какого-нибудь менеджеров, которые вот запустят Беларусь, как Маск запустил Теслу. Вот примерно так. Не, хутчэй іншае, хутчэй тое, што не тое, што вы з'едзеце адсюль, да, і не зможаце ў гэтым удзельнічаць, а хутчэй тое, што павінна быць нешта такое, да, з чым вы заўжды будзеце атаясамліваць сабе, да, што вы будзеце гаварыць, што я, магчыма, жыву ў Нью-Йорку, альбо я жыву там у Варшаве, альбо нідзе, але тым не менш я беларус і я ганаруся тым, што адбываецца, магчыма, не ў дзяржаве, але, магчыма, ў краіне, да, ў гораду Менску ці яшчэ недзе. Тут, разумееце, тут ёсць яшчэ два пытання. Калі мы дыскутуем на конт нацыянальнай ідэі, да, то адразу мы павінны разумець, да, што ёсць дзяржаўная нейкая нацыянальная ідэя, якая, ну, такім можа дадаткова не Не, няма. выкарыстаным Лукашенко відзе. кажа, што няма, так і не намацалі. Ну, если калі ён кажа, то, конечно, няма. А другая гісторыя у тым, што яна павінна існаваць для людзей, якія атаясамліваюць сабе з гэтай нацыі, да, з беларусамі як такавымі. І тут не залежыць нават, можа, генетычнае паходжанне, гэта могуць быць і там рускія, абрэі, але тым не менее яны ўсе гавораць пра тое ж: мы беларусы і мы хацім, каб было так, да. І пра першае, я так разумею, мы не размаўляем, потому что гэта не мае ніякага сэнсу, так? Мы размаўляем якраз такі пра тую нацыянальную ідэю, якія ўсе мы, калі мы лічым сябе беларусамі, павінны Для не граждан. выпрацаваць для сябе, да, і потым падзяляць яе, да, і неяк там выкарыстоўваць сваім там жыцці альбо атаясамліваць сябе з ёй. І тут, на мой погляд, тут не важна, дзе ты жывеш, у якім месцы. Все залежыць да таго, да каго ты сябе адносіш, да, і ці робіш ты свой узнёсак у гэта. А вот это вот нацыянальная ідэя будучыні, про якую мы зараз гаворым, важна, на якой мове яна будзе сфармулявана? Клас, вы так мяне пытаецеся, будто я гэтую ідэю уже сфармуляваў, паклаў А там мы на зараз паперу. паспрабуем, а што, для этого і сабраліся. Типа го-го-го, да. Но глядзіце, мова это, слухайте, да мовы у мяне всегда даволі простае дачыненне, да. Я ў большасці ў свой час беларускай мовай не карыстаюся. Я чытаю ёй, магу неяк размаўляць херова, але ж неяк размаўляю. Большасці, ну, таму што я працую ў рэклямнай агенцыі з кліентамі, перш за ўсё, да, я карыстаюся расійскую мовай, да, потым ангельскую, потым беларускую, да. Але ёсць месцы, ёсць сябры, з якімі я карыстаюся там беларускай. Для мяне я заўжды прытрымліваўся такога погляду, да, што чалавек, які адукаваны, да, у яго ў галаве там все нормально, ну, я маю на увазе, што ён там добра соображае, да, інтэлектуальны, калі жадаеце, да, ён павінен ведаць некалькі моў. Нават если ён, як я, не мае схільнасцяў да вывучэння моў. Таму, на мой погляд, ну, беларускую ведаць трэба і добра. It's okay. А, вот то, А напісаць гэта, ну, на чым яна была, абавязкова яна павінна быць на беларускай мове, але яна таксама можа быць і на расійскай, на ангельскай нават. Ну, разумееце, мы ўсе, на мой погляд, зноў-такі, да, калі мы глядзім у будучыню, да, мы павінны быць, конечно, троху рамантыкамі, да, але тым не менш, з іншага боку, трэба мець такое пачуццё рэальнасці і здаровага цынізму, да. І калі мы хацім з гэтай рэальнасцю працаваць, трэба ее трохі перарабліваць пад сабе, разумееце? А калі ты яе перарабліваеш трохі пад сабе, да, ты павінен разумець нейкія, ну, бар'еры, якія ў цябе там ёсць, да, borders, ну, нейкія рэчы, якія ты можаш зрабіць, а нейкія рэчы, якія, можа, ты зрабіць даволі цяжка. Штосьці вот нагадывае такую, может быть, амерыканскую нацыянальную ідэю, калі вот іх же ж асноўнае, што сёння ты чысціш на вуліцы абутак, а заўтра ты мільянер. Так і тут вот сёння у нас Беларусь такая, а заўтра будзе такая вось цукерачка. Слушай, да, я перебью. Это то, что вы говорите, это очень неожиданно, и это очень похоже на ситуацию в Украине сейчас. Потому что есть Институт национальной памяти, он так и называется. Вот, и он занимается тем, что производит в промышленных масштабах национальную украинскую идею. У них очень, да, и что они обычно делают, они выпускают книжки по истории Украины. Хорошие, плохие, это дело десятое. Главное, что они их очень много производят, и все это о прошлом, о славном прошлом Украины. Либо о славном прошлом, либо о истории страданий украинского народа. Да, вот. И это государственная организация. Да, она вот, если ты хочешь спросить, да, и она только строго на украинском языке. И при этом есть, недавно появился, ну, года три, наверное, 2-3 года назад, это называется Институт будущего. Его организовали бизнесмены. Там Юрий Романенко, если знаешь, один из таких очень Ну, не тое, каб бізнесмены, ён працуе на платформу, ну, таким по сістэме краудфандинга. Вот. И чем они занимаются? Они занимаются тем, что, ну, они сами, во-первых, экономисты, во-вторых, они привлекают экономистов извне, вне зависимости от национальности. И они занимаются тем, что прописывают будущее Украины. Да, куда хорошо было бы инвестировать деньги, как можно было бы реформировать украинскую школу, как нам построить дороги. Да, это все очень технически, и там у них вообще нет разговора про прошлое. Оно у нас было, оно было замечательное, в нем, как правило, у них такое очень скептическое отношение к этому прошлому, потому что, ну, там, в общем, поскольку Украина более-менее состоялась только в 91 году, там, да, а совсем уж все у них хорошо начало. Там просто циники собрались. Ну вот они циники, но это очень, не, это бизнес-циники, да, то есть у них, они созидатели, они прагматики, да, и они говорят, как бы прошлое это такой банк неудачных этих самых решений, да, к нему нужно обращаться, только если мы хотим узнать, как не надо делать. Вот читайте Скоропадского, ну, там, гетмана, и учитесь, как неправильно управлять Украиной, да, а нужно смотреть в будущее. И у них очень интересный поток, ну, вот, как бы вот на Фейсбуке, ну, вот информационная лента, это одно за другим новейшие какие-то исследования, как реформировать страны. Да, одно за другим просто. Вот посмотрите, есть какой-то там корейский опыт, вот посмотрите, есть замечательный там канадский опыт, хорошо бы его применить к нам. И то, что вы говорите, это прям вот один, вот если бы сейчас как бы переложить вас на ситуацию в Украине, вы были бы там одним из авторов Института будущего, да, то есть там что-нибудь свое прописывали. Ну вот это очень похоже. Просто я так понимаю, вы не слышали про них, Не, ничего. Но совпадает, вот как, кстати, вот, ну, как будто бы та же самая мелодия, только вот. Але глядзіце, да, тут ёсць дзве рэчы, да? А, да, Па-першае- извините, А, окей. Ну, Мгм. последнее. А они им вообще по барабану, на каком языке. То есть они иногда по-русски, Романенко, по-моему, только по-русски и пишет. А есть у них кто говорит, пишет по-украински. Есть пара авторов, которые пишут на английском. Ну, в общем, им глубоко наплевать на язык. Главное дело, главное, чтобы вот экономика заработала, появились хорошие дороги, появилось хорошее образование, там медицина заработала, пенсионный фонд, и чтобы с коррупцией наконец-то поборолись и так далее. И типа, и да, и когда они говорят, вот последнее уже, когда они говорят, вот это я у них эту идею стырил по поводу вот отъезда, да, они говорят украинцам, которые собираются эмигрировать: «Ты эмигрируешь, но учти, через 5 лет здесь все взлетит, здесь все будет замечательно». Они обращаются с украинцами как с инвесторами. Да, то есть, смотри, да, здесь плохо, здесь сейчас наш проект выглядит ужасно, и все отвратительно, ничего не понятно и хаос, но взлетит. Да, мы тебе гарантируем, что взлетит. Вот у нас есть проект, у нас есть такие там кейсы, и все это заработает. Вот это очень похоже на ваше видение. Трохі ёсць, але, ну, разумееце, я толькі што пра гэта ведаю ад вас, да, але тут есть некалькі адрозненняў, да. Па-першае, тое, што, ну, на мой погляд, все ж таки беларуская мова павінна тут прысутнічаць абавязкова, да. Па-другое, все ж таки што залежыць, ну, тэма гісторыі, да, гістарычнасці, она павінна быць, але, разумееце, да, гэта як вы, ну, плануеце нейкі праект, да, і там 80% высілкаў вы павінны пакласці на одно, а 20 на іншае, да. Вот 20 для гісторыі дастаткова, на мой погляд, да, а вось 80 трэба пакласці на сучаснасці, на будучыню, да, таму што гэта, ну, разумееце, гэта то, што турбуе людзей, да, і это то, што можа нешта стварыць зараз, да. Гістарычны падмурак важны, да, але гэта не ўсё, яго недастаткова для таго, каб гэтае зрабіць, да. А што датычыць іншага, я ў нейкіх рэчах згодны, ну, што над будучыняй краіны яны ж якраз такі не валяць, гэтыя людзі, наколькі я разумею, да? Они нет. Яны якраз такі абмяркоўваюць перш за ўсё будучыню сваёй краіны, да, і сваёй грамадскай супольнасці, якая ёсць в Украіне, перш на ўсё, да? Таму гэта для них важна. Яны ж маглі адшукаць нейкае іншае хобі, да, альбо працу, альбо прадназначэнне нейкае, да, ну і губляць свой час на гэта. Жыццё то адно, да, і вельмі важна, чым займаецца чалавек у той ці іншую хвіліну. Вот для того, каб працаваць разам над ідэяй будучага, нацыянальнай ідэі будучага, як мне падаецца, грамадства павінна ўсё ж таки неяк разам сабрацца, вот нейкай быць нейкім таким шчыльным, адзіным таким шыхтом. Что можа іх зараз вот неяк так сабраць? Вот, скажем, Мирослав Лазоўскі, учора мы записывали яго, і ён кажа, вот тое, что адбываецца зараз в Курапатах, вельмі моцна працуе на вот стварэнне такой камунікацыі ўнутры грамадства, людзі аб'ядноўваюцца вакол там абароны Курапатаў. Гэта я да таго, что ўсё ж таки нельга адмаўляцца ад нейкага такого свайго мінулага. Вот як вы лічыце, тое, что адбываецца ў Курапатах, яно неяк вот нацыю цэментуе ці не цэментуе? Як увогуле ставіцеся да этой ситуации? Ну, такія рэчы, калі яны адбываюцца, они, ну, найменшае, што яны робяць, яны якраз такі, ну, робяць нейкую такое акрэсленне свой альбо чужы, да. І гэта уже такі добры падмурак, да, для нейкіх іншых рэчаў. Але стаўлюся. Ну, глядзіце, у гэтай всей дыскусіі ёсць такія добрыя стороны і странныя стороны, да. Калі глядзець на гэта, ну, калі гэта все ну, пераходзіць у нейкія там крайнасці, да, ну, там типа там пераходзіць там на нацыянальнасць там людзей, да, ці нейкія іншыя рэчы, да, то гэта too much, як по мне, ну, то есть гэта неправільна. Але тым не менш ёсць нейкае разуменне, ну, на мой погляд, ну, якраз такі у яком-нибудь там фейсбуку сярод людзей, з якімі я там сябрую, можа быць, да, ёсць нейкае паразуменне таго, што гэта непрымальна ў том плане, что не факт, что, ну, хутчэй за ўсё там мы не поедем, да, там стаять перад дзвярмі гэтага рэстарана, але мы ўвогуле туды не поедем і не зойдзем ніколі, ну, таму что гэта неправільна, то, что робяць гэтыя людзі, да. Але тым не менш там, ну, гэта такая рэч, яна звязана хутчэй за ўсё з гэтым. Ну, разумееце, кожны факт можна падаць па-іншаму. Калі б гэтыя людзі, да, поступілі трохі інакш, да, ахвяравалі нейкія б грошы, я маю на увазе ўладальнікаў там гэтага рэстарацыі ці яшчэ чаго-то, да, ахвяравалі бы нейкія грошы на нейкі там конкурсны там праект, да, по стварэнню там мемарыала, да, зрабілі бы нейкія захады, ну, разумееце, да, па ўшанаванню там памяці загінулых там людзей, да, ну, то есть праявілі сябе як, ну, сапраўдныя там, ну, жыхары там краіны, якія разумеюць всю цяжкасць і складанасць гэтага там пытання, да, і сакральнасць гэтага места для шматлікіх людзей. Тады, можа, было бы інакш, і быў бы гэты там рэстаран, да, але была бы разам, ну, але бы там была яшчэ бы нейкі мемарыяльны, хай невялічкі там комплекс, які бы быў збудаваны, магчыма, на іх жа грошы, да, і адносіны да гэтага, разумееце, былі бы адразу трохі іншыя. Але, ну, яны не падумалі пра гэта. Але, ну, вы ведаеце, у гэтай краіне на грамадзянскую супольнасць людзі толькі-толькі пачынаюць звяртаць увагу, нават дзяржава. Яе як бы не існавала, ну, яна як бы была, але яна не выяўляла сабе. Зараз, дзякуючы там сучасным медыа, да, перш за ўсё веб-медыа, да, сацыяльным сеткам, гэта ўсё бачна, гэта ўсё вылазіць. Ну, калі нехта там нешта будуе там страннае ці не там, дзе трэба, гэта, ну, фідбэк да яго даходзіць. Калі чалавек збудаваў сарай у цэнтру Менску, да, ён, да яго даходзіць даволі хутка, што палова насельніцтва лічыць, што гэта сарай. Але ж ён думаў, што гэта добры будынак, ён прыгожы, і ён і грошай заробіць, і ўпрыгожыць горад, і ўсё такое. Але потым разумееш, што не, гэта да яго, ну, выпрацоўвае гэта, ну, это як нейкая, ну, не дрэсура, разумееце, да, гэта павінна выпрацаваць нейкія там правіла паводзінаў. Добра, што это адбываецца, да, таму што каб яшчэ хто-нибудь не пажадаў пабудаваць нешта з іншага боку Курапат, разумееце. Ну, гэта такое не, ну, даволі цікавае і складанае пытанне. А правильно ли я вас понял, вот если вы говорите о том, что национальная идея — это, в принципе, идея о том, как должно выглядеть наше будущее, Куропаты — это важно, это серьезная Конечно. Тема, но для вас было бы гораздо интереснее посмотреть на какой-нибудь успех белорусского проекта, ну, какой-нибудь World of Tanks, там, что-нибудь такое. То есть для вас национальный, вот если вы, вот гораздо важнее наблюдать вот успехи парней, которые вот, там, девушек, которые что-то сделали здесь, в Беларуси, и это прям Да, але я зашло. хацеў бы, каб гэта было, і тыя ж самыя медыа, ну, і усе, да, глядзелі на гэтую гісторыю шырэй, да, потому что мы все такія улупіліся ў IT, да, ну, типа, і гэтая сфера больш, ну, як бы больш нічога і няма, разумееце. Калі там размаўляеш з нейкімі там бізнесоўцамі, так, якія таксама даволі паспяховыя і, магчыма, маглі бы быць нейкімі ралевымі там мадэлямі там, да, для іншых там людзей, альбо там людзі, якія займаюцца культурніцкімі альбо іншымі там праектамі, да, ўсё ж таки, ну, не ўсё лічыцца грашыма, да, у этом свеце. Но для нейкіх ну, для шэрагу людзей сацыяльны статус зашмат больш важней, чым грошы, да, альбо нейкія там прафесіянальныя рэчы, да, то, што ён змог стаць, ну, сапраўды, да, найлепшым там спецыялістам у сваёй галіне, да. І калі гэта ўсё валіцца там в один бок, да, вот все, давайте там робім стартапы, прадаем хуценька, это добра, ніхто не гаворыць, што гэта нейкі там шыты, этого не трэба рабіць, да, але на всю, ну, але краіна гэтым не, разумееце, да, не закончваецца і не пачынаецца з гэтага і не канчаецца, і будучыня наша якраз такі гэта недастаткова для яе, на мой погляд. Трэба нешта больш, да, розныя сферы, да, розныя мадэлі. Таму што у розных людзей розныя матывацыі, людзі розныя, да. І гэта ўсё трэба неяк улічваць во ўсём гэтым. То есть гісторыя, что давайте станем айці краінай, там мы будзем там актыўна там, ну, а потым будзем там думаць, як быць прадуктовай этой краінай, а не там типа офшорным праграмаваннем толькі займацца. Гэта такое ўсё, ну, этого недастаткова. Мне яшчэ цікава такі Але момант. гэта добрая частка. Усё ж такі вот на сённяшні дзень нацыянальная ідэя ці ідэі, яны ўсё ж такі ёсць у Беларусі ці не? Вот, скажем, Юлія Чарняўская сцвярджала, што як мінімум ёсць сем таких вот, ну, нейкіх таких супольнасцяў людзей, і у кожнай з гэтай супольнасці ёсць свая нацыянальная ідэя. Той же самый Адам Глобус сцвярджае, што у нас ёсць ідэя нацыянальная, она існуе даўно, коротко: «Барані сваё». Зміцер Дашкевич кажа, што нацыянальная ідэя простая: Беларусь шматкроп'е. Вот на ваш погляд, ёсць яна хаця бы там нейкая там? Сфармуляванай, канешне, няма. Але нейкія рэчы, якія людзей, ну, з'яднаюць альбо будуць з'яднаць, яны ствараюцца зараз. Яны ствараюцца падчас, калі Беларусь існуе, да? Ну, у А тым можам выглядзе, назваць? у тым выглядзе, як ёсць зараз, ці ў іншым, ну, гэта не важна. Ну, яна ўсё з нейкі, ну, гэта ўсё складаецца з шэрагу там розных рэчаў, там акцэнтаў, да. І, ну, «Барані сваё» ёсць такое, таму што, ну, гэта ёсць у беларусах, это факт, што ніхто сваё аддаваць не хоча і больш на гэтым канцэнтруецца. Ёсць рэчы, нейкія, звязаныя з ну, на мой погляд, ўсё ж такі людзі, да, яны, паміж імі ёсць адрозненне, да. Мы калісьці даўно рабілі такое даследаванне беларусаў у 2010 годзе, як я разумею, для сваіх рэклямных мэтаў, перш за ўсё, да, жыццёвыя і базавыя каштоўнасці беларусаў. І там вось было бачна, да, што палова, ну, я так абагульняю вельмі сильно, да, але тым не менш, палова беларусаў, яны такія даволі самастойныя, да, і палагаюцца на сябе перш за ўсё. І мне падаецца, вось гэта, а палова, да, ну, наадварот, альбо на гэтых людзей, альбо на дзяржаву, альбо на каго-то іншага, разумееце. І вось тут ёсць такі гэп паміж гэтымі людзьмі, да. Адны такія больш самастойныя, да, якія разумеюць, як верцяцца калёсікі ў гэтай краіне, пробуюць нешта там рабіць, да. Ну і другія, якія чакаюць, што нехта там прыйдзе і парадак там навядзе. І вось гэты падзел ёсць, безумоўна. І калі гаварыць пра нацыянальную ідэю, ну, конечно, мне больш прыемна лічыць, што гэта вось больш першая частка, да, самастойнасць, розум у дзеяннях, будаванне самастойнае сваёй там будучыні не на дзяржаўным узроўні перш за ўсё, а перш за ўсё на ўзроўні, ну, свайго там дабрабыта альбо невялікіх там супольнасцяў. І гэта, на мой погляд, развіваецца. І это адбываецца больш і больш кожны год. Ну, вы ўсё ж такі прафесійны рэкламшчык. Вы можете вот так вот такими рэкламнымі слоганамі гаварыць. Мы можем хотя б, ну, вот, не цалкам, можа быть, рэкламную ідэю зараз сфармуляваць нейкім там слоганам, а можа быть, частку яе. Вот што павінна туды ўваходзіць, якія вот такія складнікі? Слушай, давай упрощу твое задание. Ага. Тут было дело, я пошел, ну, надо было ехать с автовокзала в Вильнюс, и там кафе есть на автовокзале, ну, в центральном автовокзале. Мне заплатили за его рекламу. Вот, я захожу, там девочка сидит, и у нее, знаете, там, когда вот можно, ну, чаевые оставить, вот, там было написано: «На переезд в нормальную страну». Вот, я ее спросил, типа, нормальная страна — это какая? Вот, и она выдала очень странный, на мой взгляд, набор: Дания, ну, или Литва. Вот, то есть вот, уточняя вопрос Змицера, вот национальная идея, вы говорите о будущем, это вот, вы могли бы вы указать, вот, национальная идея Беларуси стать как там вот, я не знаю, как Литва, или стать как Эстония? Из того, что вы сказали, что вам нравится, что очень много белорусов хотят быть самостоятельными, хозяйственными, не полагаться только на себя. Очень похоже на Чехию. Там какое-то запредельное количество индивидуальных предпринимателей. Там, по-моему, индивидуальный предприниматель в каждой квартире. Мне не падабаецца ідэя Максіма. Вот ён хоча, каб мы там раўняліся на кого, а может, мы ж можем быть самадастатковыя, каб не як хто, Не, а ну, вот не, просто. нет, ну, самодостаточные в этом мире только Северная Корея. Корея, и не дай бог такой быть. Вот будущее Беларуси, она будет, у нее будет, она будет Беларусь, но как вот, не знаю, как Эстония. Ведаеце, я бы хутчэй за ўсё хацеў бы гэта параўноўваць не з краінамі, да, а з нейкімі сучаснымі мегаполісамі, разумееце, потому что краіны, яны такія, ну, то есть калі ты жывеш там у Лондоне, напрыклад, Вы совсем из будущего. У тебя одна гісторыя, альбо ў Нью-Йорку, да, а калі ты жывеш там у штаце Юта, у маленькім гарадку, да, ці там, не ведаю, Тэннесі там, то гісторыя зусім іншая. Таму так абгульняць, ну, гэта, на мой погляд, залішне. Ну, як мне, да, мне было бы клёва, да, калі бы Беларусь стала таким вялікім суцэльным мегаполісам, да, разумееце? Ну, пример. Ну, таких існуе зашмат, да. Ну, калі какой-нибудь, браць чтоб понятно было. Европу, это там, не ведаю, Берлин, Амстердам, Париж, Лондон, там, Милан, ну, агломерация Милана, там, да, іншых гарадоў, Нью-Йорк там, то есть краіны, да, дзе выпрацоўваюцца новыя ідэі, да, дзе з'яўляецца, дзе вольна сябе пачувае там крэатыўны кляс, да, дзе прадпрымальніцтва і бізнес там развіваюцца, да, прычым прадпрымальніцтва і бізнес не толькі накіраваныя на нейкі знутраны рынок, але і на знешні перш за ўсё, да, краіны, дзе кожны чалавек ведае ангельскую мову, да, калі жадаеце, і беларускую таксама, да, і расійскую, it's окей. Потому что гэта краіна, тут ад яе не ад'едзеш просто так. То есть, Мы смотрите, павінны разумець гэта. То есть, Неяк так. Смотри, то есть ответ был ваш звучал так. Таму что ну, на мой погляд, да, вось зараз барацьба ўжо ідзе нават не паміж краінамі, а паміж агломерацыямі. І гэтых агломерацый, да, у нашым баку, ну, акрамя Москвы, магчыма, больш няма. Разумееце? Вільнюс — залішне ціхі гарадок ужо, да. У свой час ён меў усе шансы, да, стаць таким, ну, як это сказать, ну, балтыйскім, что ли, да, ну, балтыйскай агломерацыі, да, мацнейшай, але не, і не стане ўжо ніколі, хутчэй за ўсё, да. Варшава мае шансы, Прага мае шансы, да, Москва мае шансы. Вось нам трэба туды паўсці, прычым глядзець на гэта не з погляду толькі Менску, да, а з погляду ўсей краіны. Это же сучасны свет, да. Ты можешь там валіць код, калі ты сидишь там нават на там, як там гэта вёска называлася, якую я праязджаў заўжды, калі ў Кіеў ездзіў, пра гэту чарнобыльскую зону, не памятаю. Кіраў, ну, там, калі на Александраўку едзеш, да, мы заўжды там ехалі, да, глядзелі, дамоў зашмат, людзей няма, калі ёсць, бухія ў ватніках, то, ну, такія ходзяць, да, ну, цяжка глядзець. І мы такія думалі: о, а правесці ім туды інтэрнэт, да, пракачаць, і хай валяць які-небудзь код там на замежжа. Ну і добра, і будзе вёска. Им провели туды разрастаться. российское телебачение. Так, правильно я вас Нешта понял? такое. То есть вы хотели бы, чтобы Гэта утапічна, але тым не менш. Беларусь была не как Польша, но не как вся Польша. То есть юг, Абсолютно. католический прекрасный юг Польши вам не Абсолютно нравится. нет. Вы бы хотели, чтобы Беларусь была примерно как от Гданьска до, я не знаю, там, до Роттердама. Вот Не, як агломерацыі, разумееце, таму што вось гэтыя агломерацыі, яны даволі падобныя друг на друга, да? Падобныя чым, да? Яны падобныя, што там даволі вальготна для бізнеса, да, ён развіваецца, і маленькі, і сярэдні, вялікі таксама, да, ён талерантны, там адшукаеце, каго жадаеце, там, ад геяў пачынаючы, не ведаю, кім заканчваючы, да. То есть і там людзі жывуць, там Силиконовая людзі долина, я накіраваны понял, там я на понял. поспех, да, на ну, давайте, да. Беларусь должна превратиться в Силиконовую долину, ну, условно говоря. Вот Сан-Франциско, Калифорния. Это нет, гэта толькі адзін прыклад. Ну, хорошо. Ну, что-то такое. Их же по миру, как вы говорите, много. Вот Ну, в Берліне зашмат там, ну, добрая тусоўка зараз, да, тому что там real estate, нерухомасць даволі танная, да, і таму там просто звыш вялікая колькасць галерэй там розных, да. Чаму не? Для нас это тоже там варыянт, да. Тут павінна, ну, Как там развівацца там розныя накірункі, да. Мы таксама можам знайсці нейкую сваю спецыялізацыю ў сучасным свеце, да, для чаго іншыя людзі, да, з іншых англамерацыяў будуць прыязджаць сюды, да, ў гэтую краіну. Але ці спадабаецца гэтая ваша ідэя тым беларусам, якія любяць цішыню беларускіх лясоў, там вот аграгарадкі? Ну, яны могуць ехаць у цішыню беларускіх лясоў, чаму не? Ніхто ж на лясы не пакушаецца. Наоборот, Таксама час ад часу люблю цішыню. Але тым не менш я гарадскі жыхар. Калі мы уже размаўляем пра тое, што, ну, там гарадскі альбо там сялянскі, ну, то есть падмурка у сялянскай нацыі ўжо няма даўно. Гэта ўсё памерла, і трэба гэта асцярожна класіфікаваць, перапрацаваць, адшукаць там нейкія цікавыя, клёвыя рэчы, да, для развіцця там культуры, там самаідэнтыфікацыі, да, самабытнасці нейкай, да. І, ну, не тое каб забыць, да, але все, ну, з гэтым больш няма чаго рабіць. Ну, вот мне падаецца, что вот зараз для нас, Это вот, всё сыходзячы скончылася. са слова Александра, павінна вот нацыянальнай ідэяй стаць імкненне зрабіць Беларусь, ну, не ведаю, касмічнай. Не, ну, не космично. І запусціць яе куды-нибудь у бок Да не. Плутона. Сучаснай, але сучаснай. сучаснай не ў такім, не ў бытавым разуменні гэтага слова, да, а краіны, якая будзе на крок наперадзе іншых, пытацца будзе як хаця б гэты крок зрабіць. Добра, а зараз вот як рэкламшчык сфармулюйце гэтыя вот вашыя думкі такім чынам, каб іх можна было данесці беларусаў кожнаму. Вот прыехаць у Глыбокае і сказаць: «Обана, вот паглядзі, табе, пачытай гэтыя два сказы, табе падабаецца, давай наперад». Разумееце, як это адбываецца? Два сказы я вам не скажу адразу, можете больш не пытацца. Але гэта, ну, вы же Олсона ведаеце, наверное, Мансур Олсон, і ён там же піша ўсё Теория весь коллективного час. действия. Да, не, я перш за ўсё пра моц невялікіх групаў, да? Вось гэта так працуе хутчэй за ўсё. Калі мы уже говорим, вот вы говорили, трэба ўсіх сабраць, посидеть, патрандзець, так не працуе. Это, дарэчы, ідэя Алены Анісім, яна вот выказалася сабраць канферэнцыю, круглы стол, абмеркаваць, распрацаваць. Ну, тут гэта хутчэй за ўсё праца гэтых невялікіх групаў, да, якія будуць выпрацоўваць свае ідэі, дыскутаваць паміж сабой, да. Разумееце, у нас падмурак інтэлектуальны вельмі дохлы ў гэтай краіне, да. Мы не самая чытаючая нацыя, паглядзіце на наши эти крамкі, кнігарні ўсе, да, яны маленькія, там прадаецца хутчэй за ўсё, больш за ўсё этих там педагагічная літаратура, да, на палову. А у нас не існуе нават дзяржаўнай вялікай галерэі contemporary art там, ну, калі гаворыць пра тое, што да мяне больш хоць нейкае мае дачыненне, да. У нас шэраг рэчаў, да, якія існуюць, ну, там адукацыйныя, да, у культурніцкай сферы, да. У нас па суці няма эканамічнай нейкай крытыкі, да, альбо эканамічнай дыскусіі, разумееце? Вот не чуе ваш Сергей Чалы зараз. Ну, нічого, добра. Хай не чуе. Да, кстати, музей сучасного мастацтва есть. Я там лекцию читал. И там было много красивых пейзажей. Не існуе, тым не менш, да, давайте. Можа, да, можа, пейзажы і ёсць, але Не. па сутнасці гэтага няма, да. І, ну, як на мой погляд, да, вось перш за ўсё было бы клёва, как бы, ну, з'яўляліся людзі, да, з розных, может, сфераў ці накірункаў, да, і вось гэтая інтэлектуальная дыскусія, ну, неяк выпрацоўвала нейкія там рэчы і працягвала ўсё больш і больш і больш і больш людзей, да, да гэтага. Ну, беларускія сінктанкі, ну, яны там нешта існуюць, да, але больш за ўсё яны незаўважныя, яны там нейкія рэпорты шлюць невядома куды, невядома для каго, да, але гэтага не бачна, ну, на такім, на шырокам, на інфармацыйным полі. Гэта праблема. Таму і праблема з нацыянальнай ідэяй, з будучыняй і з усім іншым, да. У краіне прасцей. Ну, в Украине. Больш людзей, больш інтэлектуальная вось гэта групоўка, і ім прасцей усе гэтыя рэчы рабіць і выпрацоўваць. Нам цяжэй, але doesn't matter. Ну, калі там Ісландыя можа гуляць в футбол, да, мы справімся пры жаданні з гэтай праблемай. Ну, як Жаданне сказаў было. Аляксандр Лукашэнка, не дараслі яшчэ, але дарасцём да нацыянальнай ідэі. Ну, я так бачу, гэта ваш такі любімы герой, да? Ну, гэта Любимый чалавек супергерой. Гэта чалавек, які Это любимый автор. в прынцыпе можа так вот сфармуляваць тое, пра што і стаўленне большасці беларусаў да той ці іншай праблемы. Ну, ці можа, яму так падаецца, ну. Але мне больш падабаецца ўсё ж таки Александра ідэя пра тое, што вот глядзець у будучыню і фармуляваць адпаведна сваю ідэю з поглядам і імкненнем у будучыню. Дзякуй вялікі, Максім Дзякуй. Гаруноў, Зміцер Лукашук, Аляксандр Васілевіч. Да, дзякуй всем, пакуль. Ідэя X на Еўрарадыё.